Ідэя пасадзіць на гэтай пустэчы фруктовы сад з'явілася 5 гадоў таму. Тады яна здавалася нерэальнай, занадта дорага. І вось цяпер мара становіцца явай. Праект Рудна-Целяшоўскага школьнага сада перамог у конкурсе па праграме малых грантаў пасольства ЗША. Саду 400 фруктовых дрэваў будзе займаць каля 1,5 гектары. Каля 100 яблыняў і абрыкосаў пасадзяць на тэрыторыі школы, астатнія на пустэчы побач. Раней тут быў хмызняк, зямлю ачысцілі і падрыхтавалі для пасадкі. Першы ўраджай плануюць сабраць праз 3-4 гады. Во-первых, на школьный стол пойдут детям из многодетных семей, людям преклонного возраста, детский садик, конечно, подарим фрукты. Будут оставаться, мы будем продавать, у школы будут деньги. Сад будзе арганічным, гэта значыць ніякай хіміі, удабрэнняў, поўная экалагічная чысціня і бяспека для чалавека і навакольнага асяроддзя, а значыць выключная карысць. Школьнікі будуць асвойваць тут азы садоўніцтва, а для мясцовых жыхароў сад можа стаць месцам для адпачынку. Мы очень рады, хаця мы ўже і пенсіонны возраст у нас, ну мы ждём, што мы получым плады, будзем рады, будзем аддыхаць, як гаварыла Надзежда Міхайловна, сідзець пад этімі яблынькамі. І наслаждацца жызню. У Рудна-Целяшоўскай школе зараз толькі 32 вучні, аднак аб гэтай установе адукацыі ведаюць далёка за межамі Гомельскага района. Арганічны сад не першая экалагічная ініцыятыва школы. Установа была неаднаразовым пераможцам шматлікіх конкурсаў па энергазберажэнні. Максім Савін, Ігар Марышынка, Тэлерадыёкампанія Гомель.